вітаць усіх. Спадзяюся, усе дасведчаныя ўжо ў курсе. Мы едзем у самыя аддаленыя куткі краіны. Сёння наш накірунак Жлобінскі раён. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае. Вось і дабраліся вёска Чырвоны бераг. Будзем бліжэй знаёміцца з ягонымі здабыткамі і захаванай спадчынай. А яшчэ зладзім невялічкі экскурс у мінуўшчыну паселішча. Сустракаемся зараз тут, у сталічнай студыі гуказапісу. Ад таго нашага падарожжа ў Гомельскае палесе мінула багата часу. Сёння мы сабраліся, каб аднавіць успаміны пра фальклорную экспедыцыю і стварыць новае аблічча для аднае з народных песень. Хто са мной? Наш аранжыроўшчык Артём Кондратюк і дзяўчаты з гурта «Неруш». Пачынаем з візітоўкі. Фолк-медыя-гурт «Неруш» – група салістаў у складзе заслужанага фальклорна-этнаграфічнага ансамбля «Неруш», створанага ў 1980 годзе. Заснавальнік і мастацкі кіраўнік – заслужаны дзеяч культуры Рэспублікі Беларусь Валянціна Гладкая. Удзельнікі ансамбля збіраюць нацыянальную музыку, песні, абрады і звычаі, якія пазней выкарыстоўваюцца як падмурак для шматлікіх канцэртных праграм. Крампавое колесо, колесо, выше клёна стояло, стояло. Выше клёна стояло, много дива видано, много дива видано, видано. Добрый день, Марынка. Ці ў час мы да вас? У самы час, сябровачкі. Праходзьце, калі ласка. Ну, пагляньце ж вы на яе. Ні хвілінкі не можа пасядзець без працы. Ды і бач, якое прыгожа атрымліваецца. Ну і пашанцавала ж Янку. Не жонка будзе, а скарб. І працавітая, і прыгожая. Ды і вы таксама працавітыя і прыгожая. Мае любыя сябровачкі. Калі б не вы, ды хто б мне памог? Што ж гэта ты прынесла да мяне, бабулечка? Дровы з 3 розных двароў. І з 3 розных двароў ды 3 розных парод. Ой. А вось і караваніцы прыйшлі. А добрый день у вашу хату. Добрый день, даражэнькі, добрый день. А вось ішлі і да вас прыйшлі. І тое, што трэба да караваю, прынеслі. Вось прынесла збанок малака сваёй маладой кароўкі. Знайшла я мяту, руту і усялякія кветкі, каб усё жыццё любіліся дзеткі. А я масло прынесла, 7 коровак даіла. 7 коровак масла збіла, каб нашы маладыя добра і шчасліва жылі.
Я сам пришел и дяжу принес. Вышел звать на каравай, хоть в ус завивай. Ну, жарты жартами. Поглядите, какую я вам дяжу зародил. А я вам ось ще й лопату зробив. А малю всю ночь працював. Віддавай лопата, любий каравай витримає. Ой, добрая лопата, яна, мабуть, і мяне витримає. А давай попробуй. А давай. Першы пісьмовы ўспамін пра чырвоны бераг тычыцца 1317 года. Пазней цягам 2 стагоддзяў, а ніякіх згадак пра вёску не было. І вось у 1528 годзе тутэйшы памешчык Алексей Зяньковіч прадаў свае драўляныя пабудовы іншаму памешчыку. На тыя часы Чырвоны бераг уваходзіў у рэчыцкі павет мінскага ваяводства Вялікага княства літоўскага. Пасля Зяньковіча, як пазначана гаспадарамі паселішча, былі Солтаны, Варанецкія, Фаміны, Грыневічы, Багародскія, Гатаўскія, Козел-Паклеўскія. Існуе багата меркаванняў, ад чаго пачалі называць вёску Чырвоны бераг. Найбольш распаўсюджанае і відавочнае, што берагі тутэйшыя рэчкі да Басны былі з гліны, таму і падаваліся чырвонымі. А што трэба да караваю? Муки пшеничной, воды криничной. І яек ад маладых курей, і мёду ад маладых пчолак. А мука, да з хаты ж невесты. Господи. Одетая, водичка самая чистенькая. Колодежь батьки невесты. Ой, А де ж те яєчки од нясушак? А самые лепшие яйки у господарцы бабки невесты. А де ж той мед самый солоденький? А вось с пасеки свата. Ой, сват! Благословіться люди, добрые суседи, нашему дитяці каравай розчиняться. Коли Бог благословляет, то и мы благословляем. Ну, тогда ходите и с Богом. Мы будем мешать розчину, и ее треба мешать у один бок по ходу солнца. Ось так, ось так. Каравайницы при работе, каравайницы при работе, пяют при доброй охоте. 3-4 молодицы, 3-4 молодицы, стягнуть тяжу и стряхлицы. На крыжу я вставляют, на крыжу я вставляют, белкаравай расчиняют. Поможите, люди, соседи, белкаравай расчините, да у печу садите. Ты, Парас, конечно, не то и робишь. У який же бок ты мешаешь? Треба ж по ходу сонця. Ось так, каб не шкодить молодым. Ну а цяпер вяртаемся ў сучаснасць. Дарэчы, каравай, абрадавы хлеб, абавязковы атрыбут вяселля. Як бачыце, яго выпяканне, упрыгожванне, перанос з аднаго месца правядзення абраду ў другое, раздзел паміж родам спрадвек суправаджаліся пэўнымі, строга рэгламентаванымі рытуальнымі дзеяннямі, прыгаворамі, песнямі. У нашай студыі таксама спяваюць. Паназіраем за супольнай працай фолк-медыа-гурта «Неруш» і аранжыроўшчыка Артёма Кондратюка. Вы парижцы по Днепры, там плавали два бобры. Рано раніця, ранюсінька, там плавали два бобры. Яны плыли, выплывали, меж собою размаўляли. Рано раніця, ранюсінька, Меж собою размаўляли. Отлично, еще один дубль. Переходим дальше. А яшчэ, даражэнькія, каб у наших маладых да жыццё было багатым і салодкім, трэба крыху сюды гарэлачкі. Сваток, Да. ідзі бяжы дзяжу, ды стаў яе на печ, нехай падыходзіць. Добра, мои дорогие.
Ой, дякую Богу, Жанчинки, що ми справу зробили. Справу зробили, де каравай розчинили. А ну мы с тобой потанчим, а? А потанчим. А давай. Па пэўных звестках у сярэдзіне кастрычніка 1862 года сяляне з маёнтка Чырвоны бераг пачалі купляць зямлю ў памешчыка Грыневіча. А пасля паўстання ў 1866 годзе ў ягоных нашчадкаў паселішча выкупіў ваенны інжынер, палкоўнік бабруйскай крэпасці Александр Іванович Багароцкі. Ён і валодаў пакупчай крэпасці маёнткам у 759 дзесяцінаў зямлі. 28 лістапада 1873 года праз станцыю Чырвоны бераг з Бабруйска ў Гомель прайшоў першы цягнік. У 1893 годзе ў вёсцы Чырвоны бераг быў пабудаваны палац па праекце рускага архітэктара Віктара Шротара. Адначасова з узвядзеннем палаца побач з ім быў разбіты англійскі парк, які спраектаваў знакаміты варшаўскі садавод Францішак Шаніёр, які вучыўся сваёй справе ў Францыі. А ў Варшаве быў адказным за сад і парк каралеўскага палаца. Варта зазначыць, што палац Козел-Паклеўскіх адзіны ў Беларусі, у афармленні якога выкарыстоўваўся маўрытанскі стыль. Сам сядзібавы комплекс уключае ў сябе палац, флігель, гаспадарчыя пабудовы, спіртзавод і цудоўны парк. У ім было высаджана больш за 150 відаў дрэваў і 40 відаў кустарнікаў. На сёння сярэдні ўзрост дрэваў 120 гадоў, а самым старым каля 200. Ой, склонила Соника низенько, сядай, сядай, девонька, близенько. А то, что без косоньку рашеша, а то, что без серденька потеша. Ой, насыпается вишневый пара тебе, девонька, на посад. Ой, насыпается вишневый пара тебе, девонька, на посад. Расшишет мне косоньку, девоньки, а потешит серденька, миленький. А себе матуленька прибяре, Бога стоит Соника на дворе. Ой, насыпается вишневый сад, пора тебе, девонька, на посад. Ой, насыпается вишневый сад, пора тебе, девонька, на посад. Сват, нясі дзяжу, мусіць ужо падышло трохі. Так, мои дорогенькие. За справу пора братися, ходіть, мої караванечки, де будемо вимішувати тесто. Саступ Боже з неба, як нам тепер треба. Допомагав розчинятися, допоможи і замісіть. Треба тесто. Його спочатку треба долоньками, каб воно м'якенько було. Ось так. Долоньками. Ой, може я ще мучки добавим. Ось так. Ой, добренько по мне. Ой, пора. Что ж это робится, а? І знов ти не тое робиш, Ну як це не тое роблю? Не тое робиш. Тесто пишнее буде. Як же пышнее, треба же його долоньками. Пора. Видать, ти не жадаєш щастя нашим молодим. А ти йди отсюда. Ты хочешь, чтобы я Одійди. полоскал не руками, а кулаками? Нехай нашим молодим усе буде добре. Все, Богом. Сваток, Зараз. бери дзяжу і став на печ, нехай оно подиходить. Ой.
На пэўны час вяртаемся з Чырвонага берага ў Мінск. Трэба зазначыць, што для выпякання вясельнага караваю запрашаліся заўжды самыя добрыя руплівыя гаспадыні. Абавязкова замужнія кабеты, якія ўжо і дзяцей прыдбалі. А ўсё таму, што маладыя, якія пабраліся шлюбам, атрымлівалі такую долю, якую заклалі ў абрадавы хлеб жанчыны-каравайніцы. Мы працягнем назіраць за абрадам пасля таго, як зазірнем у нашу студыю гуказапісу да гурта «Неруш» і Артёма Кандрацюка. Яны плылі, выплывалі, між сабою размаўлялі. Рана, раненька, ранюсенька, між сабою размаўлялі. Так, второй куплет. А ты слышишь первый голос? Нет. А вот надо, поэтому и говорю, почему я одна. надо, чтобы она слышала. Каравайнички, починайнички, да не стойте на запечку, да выйдите на хаточку, да почните веселье. Чуки, я не ела рыбы щуки, а як з'ела карася, так і в скоки взялася. А я печку топила и пиаренник ставила. Никому я не скажу, что я зиркою хожу. Ой, топну ногой, да притопну другой. Пусть и я не топочу, все равно плясать хочу. Я по берегу иду, берег осыпается. Я беззубого люблю, беззубый не кусается. А гармонистик веселее, наши ножки не жалей, а наши ножки не болят. Я прихожу танцевать. Маецца ў гісторыі вёскі Чырвоны бераг і трагічная старонка. Менавіта тут у 1943 годзе па загадзе Гітлера быў створаны канцлагер для дзяцей-донараў. Зараз на гэтым месцы знаходзіцца помнік-мемарыял, які называюць «Дзіцячая хатынь». Комплекс праектаваны лаўрэатам Ленінскай прэміі, заслужаным архітэктарам Беларусі Леанідам Левіным. Не мае аналагаў анідзе ў свеце. Будаўніцтва распачалося ў 1994 годзе і было завершана ў 2006. Адкрывае мемарыял скульптура дзяўчынкі, якая адзінока стаіць пасярод плошчы і сімвалізуе ўсіх дзяцей, якія трагічна загінулі. Нам, даражэнькія, каб упрыгожыць каравай, трэба зрабіць 6 маленькіх шышачак і 1 вялікую. Караваю, каравая, хто ж сябе задумал, а хто ж сябе задумал? А задумал мяне хлопчик в чистым поле оручи, чистым поле оручи. В чистым поле оручи, дай пшеничку сеючи, дай пшеничку сеючи. Заради пожаршоночку, ды на молодую жоночку, ды на молодую жоночку. Ой, якія ж мы добрыя шышачкі зрабілі. Паглядзіце, якая прыгажосць. Ага, мусіць тут і двайчаткі ёсць. І трайчаткі, і двайчаткі, сапраўды вельмі прыгожыя. Вельмі прыгожыя. Это же еще мы для нашей Маринки так старались. Ага. Какое такое житье было пригоже, а ось гэтыя шишечки. Ну. І яшчэ дадам да ўбачанага, што ў народа існавала павер'е. Каравай прадказваў лёс маладых. Напрыклад, калі ён трэснуў пасярэдзіне, то шлюб будзе няўдалым. А яшчэ гэты хлеб быў своеасаблівай мадэллю свету. Ніжняя частка – сімвал роду. Сярэдняя сімвалізавала сям'ю, дзе нарадзіўся жаніх ці нявеста. А верхняя, дзе ўмацоўваліся шышачкі, звяркі, галубкі – гэта доля маладых. Яны плылі, выплывалі, між сабою размаўлялі. Рана, раненька, ранюсенька, між сабою размаўлялі. Рана, раненька, ранюсенька, між сабою размаўлялі.
Отлично, еще один. Ой, дари-дари-дай-дари, дари-дари-дай-дай. Ой, дари-дари-дай-дари, дари-дари-дай-да. Ой, дари-дари-дай-дари, дари-дари-дай-да. Ой, дари-дари-дай-дари. Все, закончили. Ой, Полярина. Ой, дороженькі мої, ви ж подивіться, який пригожий каравай отримався. Каб такое життя і у наших молодих було, як гэты каравай. Ой, який пригожий. Ой. Ой, по речці по Дніпрі, там плавали два бобри. Рано, раненько, ранюсенько, там плавали два бобри. Яны плыли, выплывали, меж собою размовляли. Рано, раненько, ранюсенько, меж собою размовляли. Рано из ранку, с позаранку, испеченый каравай. Рано, раненько, ранюсенько, испеченый каравай. Шагу спеченый каравай, сями бочак мучится, сями речак водится, сями курат щабят, турат яйца. Ой, ну добре, мої дороженькі. А зараз я гэты каравай поставлю під бажніцу, нехай чекає завтрашнього дня. Давай, Ганнушка, давайте. Ну што я маю вам сказаць, на сёння мы зрабілі ўсё, што меліся. Больш за тое, народная песня ўжо набыла сучаснае аздабленне. І мы прапануем паслухаць «Ой, па рэчцы» у выкананні гурта «Неруш». Мне застаецца толькі развітацца, прызначыўшы вам чарговае спатканне роўна праз тыдзень. Паедзем у Рагачоўскі раён, у вёску Стрэнькі. Так што завітвайце, буду чакаць.
да